Бяздумства ўладаў і бацькоў, рэха вайны альбо правакацыя. Хто пацэліў в аўтобус з беларускімі дзецьмі? Дроны ў цэнтры Менску. Каму і што дэманструе Белэкспа? І 5 хвілін да таталітарызму. Анджэй Пачобут расказаў пра Беларусь у Еўрапарламенце. Серада 17 чэрвеня, 19 гадзіна. Аб'ектыў я, Валер Руселік, вітае гаспадарства і запрашаю на выданне. Трагічнае здарэнне у Расіі з удзелам беларусаў. На Браншчыне ў выніку падрыву беспілотніка пацярпеў аўтобус з дзіцячай футбольнай камандай з Рэчыцы. Аўтобус вёз дзяцей на адпачынак у Геленджыку в акупаваным Расіяй Крыме. Прынамсі, адна асоба загінула, ёсць параненыя, тэму працягне Ян Федарович. У Бранской области России автобус с белорусскими детьми и выхованцами Рэчыцкой футбольной школы трапил под атаку БПЛА. Был атакован наш автобус пассажирский, следующий по маршруту Речица-Геленджик, где находилось порядка 40 детей. Значит, из пострадавших 6 детей пострадало, 2 взрослых и 1, к сожалению, взрослый, женщина. Летальный исход. Паводле выдання «Онлайнер» загінулая жонка трэнера гэтай жа школы Алексея Гарошкі, Вікторыя. 2 дзяцей і 1 дарослы ў цяжкім стане, паведамляе Міністэрства аховы здароўя. Тых, хто не пацярпеў, скіроўваюць цяпер не ў Геленджик, дзе яны меліся правесці адпачынак, а дадому. До нас довели только что они централизованной группой выпускают это. Расійскі следчы камітэт паведамляе, што трагедыя адбылася побач з населеным пунктам Рудня на трасе А-240, якая звязвае мяжу Беларусі з Бранском. Расейцы вінавацяць у атацы ЗСУ. Следственным комитетом России по факту удара украинскими вооруженными формированиями на трассе А-240 в Брянской области по пассажирскому автобусу с детьми возбуждено уголовное дело о террористическом акте. Киев зняпраўджвае сваю датычнасць да трагедыі. У названы перыяд силы обороны Украины не уживали беспилотных летальных аппаратов по целях на территории Бранской области. Расцениваем такие поведомления как чарговую информационную провокацию Кремля. Не маючи магчымасці досягнуть заявленных мэтаў на поле бою и несучи значные страты, Российская Федерация все часцей прибегает до информационных манипуляций и фабрикации абвінавачанняў супраць Украины. МЗС Беларусі патрабуе тлумачэнняў ад Украины. Пры гэтым толькі цяпер задаецца пытаннем, як магчыма, што турысты з нашай краіны ездзяць праз тэрыторыі, дзе ідуць абстрэлы. Обращаем внимание на необходимость неукоснительного соблюдения порядка организации выезда граждан, в особенности детей, на оздоровление и отдых в иностранные государства. Также подчеркиваем обязательность безусловного исключения выезда граждан в зоны конфликтов, боевых действий и смежных с ними регионов. Гэта варта разглядаць як правакацыю Расійскай Федэрацыі з мэтай уцягвання Беларусі ў вайну. Лукашенко фактычна атрымаў адказ на сваю заяву інтэрв'ю Аль-Арабія пра тое, што Расія павінна пайсці на кампраміс з Украінай, што трэба хутчэй пачынаць перамовы, што Беларусь павінна быць удзельніцай гэтых перамоў, а не тое, што яна проста суагрэсар. Таму Крэмль чарговы раз спрабуе паставіць Лукашэнку ў стойла. На трагедыю адрэагавала кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская. Гэта не выпадковасць, а канкрэтнае рашэнне канкрэтных людзей пры ўладзе, якія абыякава аднесліся да таго, як дзеці трапяць на адпачынак. І вінаватая беларуская дзяржаўная прапаганда, якая гадамі замоўчвае праўду пра вайну і суўдзел у ёй рэжыму Лукашэнкі, каб стварыць фэйкавую карцінку мірнага неба і бяспекі. Тым часам Беларуская федэрацыя футболу паведаміла пра атаку на аўтобус з маладымі футбалістамі ў ФІФА ды УЕФА. Ян Федарович, Белсад. Выбачаюся за агаворку. Вядома, што Геленджик знаходіцца не в акупаваным Крыме, у Краснодарскім краі, дзе таксама падаюць, выбухаюць дроны. Тым часам у Польшчы вызвалілі 2 беларусаў, затрыманых неўзабаве пасля забойства апазіцыйнага расійскага мастака і акцыяніста Сямёна Скрапецкага. Пра гэта паведамілі ў вакруговай пракуратуры ў Любліне.
W tej sprawie wstępne ustalenia policji. Папярэднія высновы паліцыі паказвалі, што гэтыя два мужчыны могуць мець дачыненне да здарэння да гэтай справы. У звязку з гэтым іх працэсуальна затрымалі. Сабраны доказны матэрыял на працягу апошніх гадзінаў вельмі падрабязна аналізавалі. І гэты аналіз не пацвердзіў першапачатковых падазрэнняў адносна сувязі гэтых двух мужчынаў з забойствам. У звязку з гэтым, пасля допыту, іх вызвалілі. У пракуратуры Любліна не сталі раскрываць далейшай інфармацыі наконт гэтых двух беларусаў. Вядома было толькі, што іх затрымлівалі каля беларускага консульства. На гэты момант у справе няма затрыманых. 44-гадовага грамадзяніна Расіі, вядомага пад псеўданімам Семён Скрапецкі, забілі 15 чэрвеня ў Белай Падляскай 5 стрэламі ў галаву, грудзі і спіну. Знаны акцыяніст і карыкатурыст адкрыта высмейваў Пуціна, Кадырова, Лукашэнку і гэтак званы глыбінны расійскі народ. Ад ударных беспілотных комплексаў і сродкаў сувязі да зброі і дзіцячых супрацьаскепкавых камізэлек. Цягам 3 дзён у Менскім міжнародным выставачным цэнтры Белэкспа ладзіцца паказ дасягненняў у галіне індустрыі бяспекі. Што і каму насамрэч хочуць паказаць арганізатары выставы, высветляла Ірына Драфійчук. Масштабная выстава індустрыі бяспекі. Так, на сайце Белэкспа анансуюць выставу «Нацыянальная бяспека Беларусь-2026». Заяўленая падзея як міжнародная, але прэзентаваныя на ёй пераважна беларускія вытворцы. Ад нумарных вайсковых заводаў да Белтэлекаму і Галантэі. З больш як сотні удзельнікаў у каталогу прыкладна чвэрць расійскіх і ўсяго адна кітайская фірма. Продажа одной часткой режиму, продукции певной, реклама, вкладаться больше в оборонку, в безпеку для остатней частки режима, которая приймає решение на ассигнование в оборонку. Найбільше розрішено на внутрішню аудиторію, може бути на заспокоєння самого диктатора. Ну, то есть комусь дали задачу, і вони цю задачу виконують в таких політичних і внутрішніх пропагандистських метах. Хоць тэлеграм-канал Міністэрства абароны асобна падкрэслівае цікавасць кіраўніка ведомства Віктара Хрэніна да ўзораў зброі агульнавайсковага бою, заўважны акцэнт выставы на беспілотніках. Сярод заяўленых экспанатаў не толькі дроны розных відаў, але і сродкі радыёэлектроннага выяўлення і блакавальнікі сігналаў. Пра неабходнасць развіцця галіны Лукашенко заяўляў неаднаразова, а часам і хваліўся. Наш какой-то лазер изобрели. Вот я хочу посмотреть. Довольно эффективный. Министр обороны говорит, ну, на 1,5-2 километра сжигают беспилотник. Летась Расія збіралася будаваць у Беларусі завод для вытворчасці беспілотных авіяцыйных сістэмаў з магутнасцю до 100 000 адзінак штогод. Мы готовы на то, чтобы построить завод. Цяпер жа заяўляюць пра пастаўкі беларускім сілавікам мадэрнізаваных беспілотнікаў-выведнікаў Сюперкем С-350, якія Расія ўжо выкарыстоўвае ў вайне супраць Украіны. Фактично зараз назирається гонка дронових технологій, безпілотних систем. Гэта тычыцца уже нават не паветраных дронов, а и наземных роботизованных комплексов и морских. Белорусский режим, он безумовно оказывает усілякую допомогу и військово-промисловому комплексу Российской Федерации, але нават їхніх супольних намаганняў їх не хопіць, тому що за Україною стоять шматлікія країни Заходу и Злученыя Штаты. Пры гэтым Украіна небяспеку ад Беларусі не ігнаруе. Пра ўзмацненне паўночнай мяжы і стварэнне новых частак сілаў беспілотных сістэмаў напярэдадні заявіў галоўнакамандуючы збройных сілаў Украіны Александр Сырскі. Яны будуць забяспечаныя неабходным узбраеннем, тэхнікаю ды іншымі сродкамі для выканання вызначаных задачаў. Адначасова мы працягваем нарошчваць магчымасці падраздзяленняў, якія ўжо выконваюць задачы на гэтым кірунку. Беларусь тым часам ладзіць бясконцыя вучэнні. На Магілёўшчыне ў межах антытэрарыстычных вучэнняў, якія каардынуе КДБ, нават усталявалі блокпасты. А на Гарадзеншчыне да 26 чэрвеня працягнуцца мабілізацыйныя вучэнні з удзелам ваенкаматаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Анджэй Пачобут выступіў з прамовай у Еўрапарламенце. Журналіст, былы палітвязень і лаўрэат прэміі імя Сахарова падзякаваў еўрадэпутатам за апазіцыю ды абарону асабіста яго і ўсіх ахвяраў рэпрэсій у Беларусі. Ён заклікаў краіны Еўразвязу да больш актыўнай палітыкі ў справе падтрымання дэмакратыі і правоў чалавека ў нашай краіне.
Сёння сітуацыя ў Беларусі надзвычай драматычная. Беларусь без 5 хвілінаў таталітарная дзяржава, і ў гэтых 5 хвілінах змяшчаецца саюз палякаў у Беларусі, які існуе і працягвае сваю дзейнасць. Для ўсіх нас вельмі важна, каб гэтыя 5 хвілінаў ператварыліся ў 10 хвілінаў, каб прастора свабоды не звужалася, а расла. Аб'ём валавога ўнутранага прадукту Беларусі за студзень-травень вырас менш як на 1% у параўнанні з гэткім жа перыядам летась. Аналітыкі Еўразійскага банку развіцця тлумачаць гэта ростам спажывецкага попыту і рознічнага гандлю. А вось прамысловая вытворчасць у параўнанні з 5 месяцамі 2025 знізілася амаль на 1,5%. Мы запыталіся пра дынаміку ВУПу у Настасі Лузгіной, эксперткі эканамічнага цэнтру «Бэрок». Безусловно, то есть те темпы экономического роста, что мы сейчас видим, они остаются низкими. То есть это уже, конечно, не минус, но это небольшой плюс, то есть менее 1% прирост ВВП за январь-май 2026 года по отношению к 2025 году. Для информации, в аналогичном периоде прошлого года это было 2,5%. Нельзя сказать, что там экономика находится в каком-то глубоком кризисе, она работает, безусловно, но работает в условиях ряда ограничений. Беларускія грамадскія дзеячы склалі петыцыю да кіраўніцтва музею бітвы пад Грунвальдам. Просяць разгледзець магчымасць усталявання на тэрыторыі грунвальдскага поля штандара з бел-чырвона-белым сцягам. Падпісаць зварот можна на партале iPetition.com. Цяпер пад Грунвальдам лунаюць сцягі Літвы, Польшчы і Украіны. У бітве аб'яднаныя сілы войска польскага і Великае княства літоўскага, у склад якіх уваходзілі ў тым ліку палкі з беларускіх земляў, амаль 616 гадоў таму перамаглі войска Тэўтонскага ордэну. Гэта праява салідарнасці паміж народамі, якія разам змагаліся за сваё права жыць на сваёй зямлі, змагаліся за тое, каб застацца вольнымі, свабоднымі. І гэта важна, каб прадэманстраваць гэтую салідарнасць, якая існуе цяпер паміж народамі, якія апять адчуваюць на сабе пагрозу і агрэсію з боку звонку. Безумоўна, я хацеў бы, каб гэты імпульс ішоў перш за ўсё ад нас, ад беларусаў, ад людзей, і каб нашыя іншыя значныя персоны падтрымалі гэты народны рух да усталёўкі бел-чырвонага белага сцяга. Трагедыя на дарозе ў Будакашалёўскім раёне. У выніку сутыкнення аўтамабіля з ласём загінуў 18-гадовы пасажыр. Колькасць падобных здарэнняў расце. Профільныя службы запэўніваюць, што і праграма супрацьдзеяння пашыраецца. Падрабязней Юлія Цяльпук. 18-гадовы пасажыр загінуў, яшчэ трое падлеткаў трапілі ў шпіталь у выніку сутыкнення аўтамабіля Volkswagen Passat з ласём у начны час на трасе Будакашалёва-Чачэрск-Краснаполля. 26-гадовы кіроўца не паспеў зрэагаваць на з'яўленне звера. Такіх здарэнняў робіцца ўсё больш, бо расце адначасова і колькасць аўтамабіляў на трасах, і папуляцыя звяроў у лясах. За последние 20 лет численность зубра увеличилась практически в 5 раз, численность косули в 3 раза. Также непосредственно численность оленя также увеличилась более чем в 8 раз. Найчасцей менавіта жывёліны гінуць у выніку ДТЗ і, як правіла, уначы. Не сакрэт, што дарогі пераразаюць шляхі міграцыі звяроў. Калі ў дзень той жа лось перасячэ трасу за секунды, то ўначы можа проста аслупянець ад светлавога шоку, што выклікаюць аўтамабільныя фары. У 2021 і 2022 годах на дарозе гінула па 3000 звяроў за год. У 2023 і 2024 годах ужо 3500 і 3800. Летась жа зарэгістравалі на траціну больш такіх выпадкаў – 5100. Чалавечых ахвяраў 16. Сёлета статыстыка працягвае пагаршацца. Так, за 5 месяцев зарегистрировано 2275 фактов. Соответственно, рост плюс 144 факта или порядка 7%.
Чыноўнік заяўляе, што статыстыка гібелі паляпшаецца ў апошнія 2 месяцы. Навукоўцы і Мінтранс дакладна вызначаюць канкрэтныя ўчасткі канцэнтрацыі аварыяў і ставяць там адпаведныя знакі. Ствараюць заалагічныя пераходы, чысцяць узбочыны дарог ад хмызняку. Калі авария, однако, мела место. Не стоит пытаться самостоятельно оказать помощь таким животным, потому что животные могут быть больны бешенством. Кроме того, раненое или больное животное может испытывать стресс, и своими действиями человек может нанести вред данному животному. Дзяржаўтаінспекцыя, у сваю чаргу, заклікае кіроўцаў не адцягваць увагу на телефон і выбіраць бяспечную хуткасць, асабліва ў зоне дзеяння знакаў «дзікія жывёлы». У цёмны час варта выкарыстоўваць далёкае святло фараў, а пры з'яўленні звера не спрабаваць аб'ехаць яго на хуткасці, а адразу ж тармазіць. Юлія Цельпук, Белсат. На мундыяле працягваюць перапісваць гістарычныя дасягненні. Пакуль француз Кільян Мбапе набліжаецца да рэкорду Мірослава Клёза паводле колькасці галоў на чэмпіянатах свету, іх у яго 16, Ліёнель Месі ўжо дагнаў легендарнага немца. У матчы супраць Алжыру капітан зборнай Аргентыны аформіў свой першы хет-трык у фінальных стадыях мундыялю. І яшчэ раз нагадаў, чаму ягонае імя ўжо даўно сталася сінонімам футбольнай велічы. Перад стартам турніру Аргентыну не ўважалі за галоўнага фаварыта спаборніцтва. Аднак ужо пасля першага матчу сталася зразумела, Месі і кампанія ўсё яшчэ нястрымныя. Дзякуючы 3 галам Ліёнеля аргентынцы ў сухую перамаглі Алжыр. У другім матчы гэта квартэту Аўстрыя была мацнейшую за Іорданію 3-1. У групе І-2 цалкам розныя таймы паказалі зборныя Францыі і Сенегалу. І калі ў першым дамінавала афрыканская дружына, але не забіла, то ў другім ужо феерылі трохкаляровыя. У выніку 3-1 перамога Францыі, дубль у Кільяна Мбапе. Яшчэ ў адной сустрэчы гэта квартэту Нарвегія, дзякуючы дублю Эрлінга Голяна, разграміла Ірак 4-1. Сёння 20-й гадзіне, паводле менскага часу, у барацьбу на мундыяле уступае зборная Партугаліі. Крыштыяну Роналду і кампанія ў першым туры ў Г'юстане згуляе з камандою Дэмакратычнай Рэспублікі Конга. Мы працягнем футбольную тэматыку. Падчас мундыялю не заціхае, уласна, футбольнае жыццё. І у нашай краіне адразу 2 каманды з найвышэйшага дывізіёну чэмпіянату Беларусі абвесцілі пра адстаўкі галоўных трэнераў. Пасады страцілі коўчы барысаўскага «Батэ» і клубу МЛ «Віцебска». Таксама адбылося лёсаванне кваліфікацыі еўракубкаў. І 3 беларускія дружыны даведаліся пра сваіх супернікаў. Падрабязней у наступным матэрыяле. Першаму на выхад показалі галоўнаму коучу «Батэ» Артёму Канцавому. Паводле крыніцаў з каманды у настаўніка быў канфлікт са старшынём праўлення Андрэем Капскім на фоне адсутнасці вынікаў у чэмпіянаце Беларусі. Для меня это на самом деле большая потеря. Мне так кошки скребут по этой ситуации. Но я все равно понимаю, что нам надо двигаться дальше. Впереди Еврокубки. Надеюсь, команда нащупает, как говорится, этот дух, сумеет собраться за эти дни и показать достойную игру. Ну и продолжаем работу по комплектованию тренерского штаба. Там есть интересные фамилии. Андрей Капскі таксама паведаміў, што Артёму Канцавому прапаноўвалася ўнесці змену ў трэнерскі штаб, але ён не пагадзіўся. Вось як на гэта адрэагаваў ужо былы трэнер барысаўцаў Владзімір Нявінскі. Насамрэч у Андрэя Капскага 7 пятніц на тыдні. Ён сёння адно кажа, заўтра другое, паслязаўтра трэцяе. Так што няхай кажа, гэта ягонае права. Я столькі гадоў аддаў клубу і як трэнер, і як футбаліст, а тут такое. Добра, пастанавіў і пастанавіў, ягонае права. Не ведаю, хто яму там і што раіць. Уся краіна футбольная ў шоку ад такіх пастановаў. Новым галоўным коучам «Батэ» стаўся Віталь Рагошкін, які да гэтага ўзначальваў рэзервовы склад барысаўскага клубу. Трэнерская адстаўка прагрымела і ў складзе дзейнага чэмпіёна. МЛ «Віцебск» развітаўся з Магамедам Адыевым пасля ўсяго 7 матчаў на чале каманды. Нягледзячы на 4 перамогі, давер кіраўніцтва скончыўся пасля паразы ў прынцыповым віцебскім дэрбі супраць калектыву Сергея Гурэнкі 1-2. Абавязанні галоўнага трэнера часова будзе выконваць капітан каманды Сергей Баланович. Я не думаю, что Баланович обладает таким опытом, чтобы стартовать и подготовить команду к
Лиги чемпионов очень сложно. Если они выиграют пару игр сейчас, что, в принципе, МЛ может сделать, то его могут утвердить с какими-то определенными задачами. Тым часам адбылося лёсаванне кваліфікацыі еўракубкавых турніраў. Сваіх супернікаў даведаліся і 3 беларускія клубы, якія рэпрэзентуюць краіну на еўраарэне. У першым раўндзе кваліфікацыі Лігі чэмпіёнаў МЛ Віцебск атрымаў самага моцнага з магчымых апанентаў. Ім стаўся клуб Універсітатыа Краёва, трэці паводле папулярнасці клуб Румыніі. У кваліфікацыі Лігі канферэнцыяў выступяць дзве нашыя каманды. Менская Дынама згуляе з клубам Сілекс з Паўночнай Македоніі. Намінальны хатні матч бела-блакітных пройдзе 9 ліпеня ў Балгарыі. Нарэшце Батэ. Яго апанентам на старце адбору будзе албанскі Эльбасані. Жоўта-сінія правядуць першы матч на выездзе. Азначым, што барысаўская каманда атрымала ўсяго одну перамогу ў 11 турах першынства краіны, а ў апошніх 5 сустрэчах згуляла ўнічыю. У турнірнай табліцы Батэ толькі на 14-м радку. Руслан Ігнатович, Павел Алейнікаў, Белсат. Ну што ж, у першым тайме нашага інфармацыйнага вечару в аб'ектыве на гэтым ставім кропку, а другі тайм згуляем ужо разам з капітанам студыі Алесем Залеўскім. Алесь, табе пас. Вітаю, гаспадарства. Безумоўна, асноўная тэма сёння гэта трагедыя з беларускім аўтобусам у расійскай прыфрантавой зоне. Чаму толькі сёння беларускі МЗС заявіў пра рызыкі перамяшчэння па тым тэрыторыям, хаця мы на Белсаце пра гэта гаворым ці не штодня. І, можа, менш гарачая, але дакладна не менш важная тэма сэрца беларусаў. Дзяржава адкрывае новыя медыа-цэнтры і укладвае грошы ў сучаснае абсталяванне, але беларусы ўсё адно паміраюць ад хвароб сэрца і сасудаў часцей за ўсіх суседзяў. І ў 3,5 разы часцей за немцаў. Чаму так адбываецца, высветлім у студыі Белсат. Ну і традыцыйна патрэбна ваша дапамога ў нашай апытанцы. Ну што ж, адразу пра нашу апытанку для ўсіх, для кого гэта бяспечна, калі ласка, удзельнічайце, нам важнае вашае меркаванне, уласна разбіраемся з вашай дапамогай, у тым ліку, хто уласна вінаваты ў гэтым інцыдэнце з аўтобусам, накідалі некалькі варыянтаў адказу, калі пасуе, галасуйце, не пасуе, дакідвайце ў каментарах. Ёсць такія варыянты, што, ну, такія зборныя, гэта дзяржава, гэта школа, гэта таксама бацькі, то бок усе, хто вось, ну, бяздумна дзяцей адсылае туды, дзе бахаюць гэтыя дроны. Другі варыянт, уласна, аператар дрона, той, хто ўвогуле вырашаў, куды паляціць апарат, дзе ён, уласна, выбухне. Ёсць варыянт, што ўсе вінаваты, няма тут ніка аднаго, ўсё склалася разам. Ну і такі варыянт, дарэчы, не самы непапулярны, ніхто не вінаваты, бо на вайне, як на вайне, усялякае з усімі здараецца, калі ласка, галасуйце. Цікава, што на дадзены момант у такой пераважнай меншасці варыянт з аператарам дрона, хаця здавалася б, калі паглядзець так на паверхню, то дрон, аўтобус, вось пацярпелыя дзеці. Зрэшты, што там канкрэтна здарылася, што гэта быў за дрон, яшчэ вельмі шмат пытанняў, на некаторыя з іх цяпер паспрабуем адказаць цягам бліжэйшых 15 хвілінаў, бо траса Гомель-Бранск, па якой аўтобус з беларускімі дзецьмі ехаў на адпачынак у Геленджык, ужо не першы месяц фігуруе ў зводках пра атакі дронаў. Ну, але гэта не перашкодзіла арганізатарам паездкі скіраваць туды дзіцячую футбольную каманду з Рэчыцы. У выніку ўдару загінула суправаджальніца, 6 дзяцей атрымалі раненні, 2 з іх у цяжкім стане. Аднаму хлопчыку ўжо зрабілі аперацыю. У аўтобусе былі 44 асобы, з іх 28 гэта дзеці. Паводле расійскага следчага камітэту дрон атакаваў транспарт на тэрыторыі Бранскай вобласці. У МЗС Беларусі заявілі, што высвятляюцца абставіны здарэння, аднак пакуль няма адказу на галоўнае пытанне, хто і як ацэньваў бяспеку маршруту для дзіцячай групы. Бранская вобласць ужо даўно ў зоне рызыкі праз вайну Расіі супраць Украіны, а праз атакі дронаў у гэтым раёне, як і на ўсім маршруце ў Крым, Белсат паведамляе штодня. Украіна знепраўдзіла
сваю датычнасць да удару па аўтобусе і назвала абвінавачанне ў гэтым інфармацыйнай правакацыяй Крамля. Што ж гэта ёсць насамрэч? Паспрабуем высветліць з нашым першым госцем, спадар Валер Кавалеўскі, кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, ну і былы дыпламат. Вечар добры вам, спадар Валер. Пачнем ад аснову, бадай, што хто працэдуральна нясе адказнасць за такую паездку, хто ўвогуле ўзгадняе і дазваляе так вываз дзіцячых групаў, это, я так разумеем, арганізаваныя групы аўтобусам, міжнародную паездку, так, праз іншую краіну. Ну, а уже я не удакладняю, што праз тэрыторыю раёнаў, якія мяжуюць з фронтам фактычна. Вось працэдуральна, на першае вока вас, як былога чыноўніка, хто тут мае несці адказнасць? А так, сапраўды, эта сітуацыя, яна адразу в адным месцы сабрала вельмі шмат фактараў, якія выкрылі вось гэты інцыдэнт, гэтую трагедыю. Найперш, вельмі цяжка казаць пра тое, што гэта нейкая правакацыя. То бок мы наўрад ці даведаемся правду пра таму, што адбылася на тэрыторыі Расіі. Спадзявацца на нейкае незалежнае і сумленнае расследаванне не даводзіцца. Пры гэтым гэта падвышаная зона рызыкі. То бок там можа адбыцца ўсё, што заўгодна, і гэта павінна было быць вядома тым людзям, якія прымалі рашэнне аб тым, каб выбраць менавіта гэты маршрут. І тут сапраўды трэба звярнуцца да беларускіх уладаў, што яны рабілі дзеля таго, каб папярэдзіць падобныя сітуацыі, бо ад пачатку вайны супраць Украіны у 22-м годзе мы бачылі увесь час гэты паўтараючыеся папярэджанні пра тое, што нельга заходзіць у лясы на тэрыторыі на памежных тэрыторыях, што паветраная прастора закрытая для палётаў, і гэта рабілася заўсёды. Аднак я не чуў ніводнага разу, каб казалі пра тое, што беларускія ўлады казалі пра тое, што не рэкамендуецца ці забараняецца выкарыстоўваць гэтыя маршруты, ці будьце абачлівымі, калі вы едзеце ўвогуле на тэрыторыю Расіі, бо там сапраўды ідзе вайна і ёсць небяспека таго, што можна патрапіць у такія сітуацыі. Валера, як можна гэта ўвогуле патлумачыць? Таму што Краснодарскі край добра, не адразу там пачалі выбухаць гэтыя беспілотнікі, але ж вазілі у тым ліку ў Крым. І там гэтыя атакі, яны адбываліся і раней. Чым ввогуле можна гэта патлумачыць? Чаму яны маўчалі? Няўжо кожны раз трэба дачакацца нейкай трагедыі спачатку, а потым спахапіцца? Дзе тут збой адбыўся? Бо ў мяне першае, што было, натуральна, што гэта МЗС у першую чаргу, як толькі першыя пачаліся абстрэлы гэтых трасаў і маршрутаў, пра якія мы паведамлялі. Адразу паведамляюць, што не ездзіць, не рэкамендуем. Мы сёння толькі пабачылі постфактум МЗС, выказаў, звернемся еще асобна да этой заявы, да? Але вот фактычна, хто з органаў, вось я вот і хацеў вас, так, хто з органаў, дзе тут збой дала дзяржава, на якім этапе? Да, сапраўды, сёння МЗС праявіў такую завідную, зайздросную прынцыповасць, адразу адрэагавалі, сказалі, што нельга туды ездзіць, але ключ у гэтай праблеме, у гэтай сітуацыі заключаецца ў тым, што ўлады проста не расказваюць праўдзівую інфармацыю беларусам пра тое, што адбываецца ў краіне. Яны прыхоўваюць яе ад самага пачатку, нібыта гэта не нашая праблема, гэта дзесьці штосьці адбываецца, не расказваецца ні пра маштаб гэтага канфлікту, ні пра яго жорсткасць. А вось чаму? Таму што трэба прыкрываць саюзніка галоўнага. Нельга называць рэчы сваімі імёнамі. Трэба называць гэта ці спецыяльнай ваеннай аперацыяй, ці дэнацыфікацыяй і гэтак далей, і гэтак далей. Але праўду пра гэтую вайну не расказваюць. Не расказваюць і пра тыя страты, якія вядуцца, і пра разбурэнні, якія адбываюцца і на тэрыторыі Украіны, на тэрыторыі Расіі. Усё гэта інфармацыя прыхоўваецца. І вось на сённяшні дзень гэта з'яўляецца вынікам. Тут можна таксама звярнуць увагу і на тэрыторыю Беларусі, тое, што дроны, якія лётаюць і расійскія, і украінскія, час ад часу падаюць, выбухаюць, і часам беларускія ўзброеныя сілы спрабуюць з імі змагацца, але мы разумеем, што гэта такая сітуацыя, якая можа паўтарыцца яшчэ не адзін раз, рызыка падвышаецца. І гэта толькі пытанне часу, калі насамрэч і на тэрыторыі Беларусі можа штосьці падобнае адбыцца. А калі вот яшчэ з гэтым, канкрэтна з гэтым інцыдэнтам на Браншчыне, тут вы кажаце, што мы пакуль не можам казаць, што гэта, магчыма, нейкая правакацыя з нейкага боку, там, з боку Украіны ці з боку Расіі, каб Беларусь, напрыклад, уцягнуць яшчэ большую гэтую у вайну, так, але мы адразу пабачылі, як пасля інцыдэнту расійская прапаганда пачала выкарыстоўваць і дагэтуль выкарыстоўвае, як і прапагандысцкія беларускія дзяржаўныя некаторыя рэсурсы выкарыстоўваюць гэты інцыдэнт, так, каб прадаваць усе тыя наратывы, тэракт, што украінскія ЗСУ там атакуюць беларускіх дзяцей і гэтак далей. То бок, як бы там не было, але ўжо
яно выкарыстоўваецца правакатыўна з боку канкрэтна мы бачым расійскай дзяржаўнай прапаганды. Прычым гэта вельмі хутка адбылася гэтая рэакцыя як у прапагандыстаў, так і у згаданага МЗС. МЗС адкульсьці ўжо ведае, што гэта быў менавіта украінскі дрон, ужо запатрабаваў тлумачэнняў менавіта ў украінскага боку. Ну, неяк это так подозрона выглядае, так правакатыўна. Да, ну, расіяне вядомыя апартуністы, а беларускія медыа, конечно, ці афіцыйныя органы не будуць супярэчыць рускім, але ўсё ж такі гэты інцыдэнт адбыўся на тэрыторыі Расіі, не на тэрыторыі Беларусі. І казаць пра тое, што адмыслова, допустим, нават украінцы маглі б гэта зрабіць супраць беларускага аўтобуса, ну, не выпадае на сённяшні дзень. Дарэчы, першае, на што я звярнуў увагу, то, што гэты аўтобус не быў пазначаны. Дзеці. Так. Можна было нават абклеіць нейкім чынам там дах і бакі аўтобуса. Чырвоны крыж, ёсць розныя... Нумары былі скручаныя. Ну, гэта... Да, тут было вельмі шмат парушэнняў, я думаю, ад пачатку гэтага маршрута і то, як яны рухаліся далей. То бок гэта парушэнне, хтосьці за гэта панясе адказнасць? Як вы... Які цяпер будзе разбор палётаў з боку Менску? Так, бо яму трэба справаздачыцца перад сваімі грамадзянамі, перад дзецьмі і перад іх бацькамі і перад тымі, хто хвалюецца, бо мноства дзяцей цяпер беларускіх паедзе в Артэк, ужо едуць там в Крым і гэтак далей, пуцёўкі прадаюцца дагэтуль. Якім чынам Менск і тут будзе лавіраваць, каб і вось гэтыя наратывы Масквы падтрымліваць, так, не ісці насуперак, але пры гэтым, ну, падавацца, што ўсё-такі Лукашенка там і Менск, ну, некім чынам дбае пра ўласных грамадзянаў. Ну, гэта будзе дзіўна і абуральна, калі мінскія ўлады ўсё ж такі не прадпрымуць нейкіх дзеянняў сёння, не зробяць нейкіх рашэнняў пра тое, што абмежаваць паездкі ў Расію, менавіта ў тыя рэгіёны, тым больш, што там ваенныя дзеянні, яны ідуць па нарастаючай. І ўсё ж такі вось гэтыя дронавыя войны, яны такія, што на сённяшні дзень, ну, немагчыма прадказаць. Тым больш, што зараз і штучны інтэлект усё больш і больш уступае гэта, на каго пасля можна будзе перавесці гэтыя стрэлкі адказнасці, калі штосьці падобнае адбудзецца. Але ў прынцыпе я магу сказаць, што гэты інцыдэнт ён не дацягвае да гэтага казус белі, то бок повод да вайны, нагода да вайны. Усё ж такі тут вельмі шмат такіх шэрых зонаў у гэтым інцыдэнце, на які немагчыма будзе знайсці адказу. Валер, я выбачаюся, Валер, калі гэтага інцыдэнту не хапае, ці азначае гэта, што улічваючы некаторыя версіі пра магчымасць правакацыі з боку Расіі, што такіх выбухаў, падрываў можа быць больш, альбо ну, чагосьці падобнага, бо у прыватнасці выказваецца ж меркаванне, што гэта магла быць правакацыя з боку Расіі, каб перашкодзіць Лукашэнку нейкім чынам замірыцца, дамовіцца з Украінай, з Еўропай, таму што апошнім часам, ну, відавочна, нельга не заўважыць, Лукашенка змяніў сваю рыторыку, выбачыўся перад Зеленскім, выказваецца міратворча і ў бок іншых краінаў таксама. Ці можа быць вот такая братэрская дапамога вот, ад Крамля, і калі гэта мала, то... Ну, найперш я б адзначыў, што апошнія месяцы, прыкладна са студзеня гэтага года, нарастае вось такая інфармацыйная напружанасць навокал Беларусі. З боку Украіны гучала вельмі шмат абвінавачанняў пра тое, што нейкая пагроза рыхтуецца на тэрыторыі Беларусі, што яна немінучая, пазначаныя былі нават 500 цэляў на тэрыторыі Беларусі. Прычым адзначу, што літаральна некалькі тыдняў таму я быў у Нью-Йорку, я сустракаўся з чальцамі Рады бяспекі ААН і пытаўся ў іх, ці Украіна прыходзіла за нефармальнымі кансультацыямі пра тое, што вось ёсць такая пагроза, просім звярнуць на гэта ўвагу. Не было такіх кансультацый, не было прадстаўлена нейкіх сведчанняў пра тое, што сапраўды на тэрыторыі Беларусі штосьці падобнае рыхтавалася. Але ўсё ж такі вось гэтая сітуацыя, такая напружанасць у інфармацыйным поле, яна стварае спрыяльныя ўмовы для таго, каб хтосьці скарыстаўся ёй. І нават гэта можа быць і трэці бок, напрыклад, Расія, якая можа прыйсці, зрабіць нейкую правакацыю, такая пад чужым сцягам, і ўсё гэта пасля паспрабу разблытай, хто за гэта адказны. Таму тут трэба быць вельмі абачлівым тым, як гэтая камунікацыя адбываецца ў інфармацыйнай прасторы з абодвух бакоў, і з украінскай, і з беларускай, ўсё ж такі дээскаліраваць вось гэты тон камунікацыі, таму што яны могуць прывесці да такіх наступстваў. Калі ж казаць пра апошнія падзеі, трэба аддзяляць Украіну і Еўропу, ўсё ж такі это вельмі розныя... Вось я хацеў это удакладніць акурат у вас, таму што, калі можна, так, вось па Еўропе, па Украіне гэта зразумела, але парадокс у тым, што акурат вось на гэтым фоне Александр Лукашенко ў інтэрв'ю Але Рабі, гучным інтэрв'ю, который цалкам быў апублікаваны ў панядзелак толькі ўвечары, акурат і займаў такую умераную, больш умераную пазіцыю, чым ён займаў раней,
больш абачлівая пазіцыя сёння атрымалася у МЗС. Яны, як бы там ни было, не паднялі на сцяг это асноўныя прапагандысцкія наратывы, которые давала Расія, а яны завялі канструктыўна пра тое, што трэба абмежаваць вось гэты рух па гэтых тэрыторыях. Ці з гэтага мы можам зрабіць выснову, што цяпер афіцыйны Менск і Беларусь в цэлым яна сваю гэту ваяўнічую рыторыку паўбавіла, ва ўмераную пазіцыю паўбавіла, і фактычна гэта можа выліцца ў змену палітыкі? Як вы лічыце? Так? Да, я б адзначыў, што ўжо за апошнія месяцы Мінск фактычна не рэагаваў на нейкія закіды з украінскага боку, то бок у іх такая рыторыка была дээскалацыйная. І тое інтэрв'ю Лукашэнкі Аль-Арабія, яно сапраўды ўжо вельмі выразна пазначыла яго новую пазіцыю датычна вайны. Ён спрабуе адбудавацца ад яе, адбудаваць нейкую новую дыстанцыю. І гэта само па сабе звяртае ўвагу. І я тут разумею, што гэта, магчыма, была рэакцыя такая эмацыйная, ці, наадварот, вельмі прагматычная рэакцыя на тое, якія закіды ідуць з украінскага боку. Але таксама я звярнуўся бы да званка прэзідэнта Макрона, прэзідэнта Францыі Макрона Лукашэнку, у якім ён прагаворваў пэўныя задачы, так бы сказаць, ці умовы для рэжыму ў Мінску, для таго, каб нармалізаваць адносіны з еўрапейскім звязам. Гэта першае паляпшэнне сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі, а па-другое вырашэнне вось гэтых канфліктных сітуацый на мяжы з еўрапейскім звязам, гібридныя атакі, міграцыйны крызіс, і трэцяе гэта дыстанцыя з вайной. І тут я б сказаў, што я пабачыў у гэтым інтэрв'ю менавіта такая спроба Лукашэнкі адбудавацца трохі, выбудаваць нейкую эту дыстанцыю. Гэта не мы, гэта яны. Наколькі гэта рэалістычна ўвогуле? Наколькі гэта рэалістычна? Таму што ён можа сказаць, мы за мір, а тут взрывается беспилотник каля аўтобуса. Мы будем мириться з Літвой, бо нам калі трэба возить, летяць невядома дроны, пасланыя дроны і метэазонды. Куды што не возьми, ну, наколькі рэалістычна, нават калі ўявіць, што Лукашенко хоча адгрэбсці ад Крымля, ад вайны, наколькі гэта рэалістычна? Я не магу сказаць, што гэта нерэалістычна, але гэта вельмі складаная задача. Так, ну, але мы бачым, што нават Ігор Тур, які расказаў пра тое, што мінус 196 палізняволеных насамрэч у спісах, гэта таксама нейкая спроба адказаць на гэтае пытанне пра паляпшэнне сітуацыі з правамі чалавека, хаця мы разумеем, што насамрэч сітуацыя застаецца стабільна вельмі цяжкой, але тым не менш немагчыма дамагчыся такой кардынальнай змены ў палітыцы Лукашенка і датычна сітуацыі ў правах чалавека, і датычна нашых еўрапейскіх суседзяў, і тым больш вайны за адзін дзень. Можна разлічваць на тое, што гэта можа быць зроблена нейкімі паступовымі рухамі, такімі дробнымі рашэннямі, у тым ліку ў камунікацыйным асяроддзі. Вельмі важна, што мы гаворым, што мы чуем з боку Мінска. І калі гэта сігнал менавіта таго, што Мінск спрабуе дыстанавацца ад вайны, адбудаваць гэтую дыстанцыю, то гэта станоўчы сігнал, які варта адзначаць. Ну, пакуль жа так, гэта і цяжкая задача. Гэта зрабіць, а пакуль жа ў цяжкім стане і двое дзетак знаходзяцца паводле апошніх паведамленняў. Ну, і мы ведаем, што ўжо ёсць і адна смерць, так, жанчына-суправаджальніца памерла. Гэта аўтобуса, шаноўнае гаспадарства, так, пільнуймася. Паслухалі, ведаеце, што цяпер час на магчымыя правакацыі, таму так абмінаем той маршрут. Дзякуй вялікі за размову. Валер Кавалеўскі, былы дыпламат і кіраўнік Еўраатлантычнай агенцыі супрацоўніцтва. Дзякуй. Амаль што правільна. Ну, а мы крочым далей. Гісторыя... Далей, што ў нас? Далей важныя тэмы. Так, будзе Станіслаў Салавей пра тое, чаму беларусы ў разы больш паміраюць ад сардэчных хваробаў. А пакуль жа звернемся да нашай любімай рубрыкі «Жыцця ў рэгіёнах» і пачынаем мы ад поўначы Беларусі. Гісторыя, нам трэба па-новаму так настроіцца, што лета, поўнач Беларусі. Дык вось, гісторыя з разгромам могілак у вёсцы Дрыгучы Мёрскага раёну атрымала нечаканы працяг. Пасля таго, як каровы мясцовага калгасу вытапталі магілы, пашкодзілі помнікі і агароджы, сітуацыю нарэшце пракаментавалі ў раённай газеце. Што праўда, замест размовы пра адказнасць і кампенсацыю, увага чыноўнікаў пераключылася на адсутнасць плоту вакол могілак. Мясцовым жыхарам фактычна прапанавалі самастойна збіраць грошы на агароджу. У ААТ Туркова
прызналі, што на тэрыторыі пахаванняў трапілі іхныя цялушкі. Паводле дырэктара прадпрыемства працаўнікі зліквідавалі наступствы і папрасілі прабачэння. Пры гэтым кіраўнік гаспадаркі выказаў версію пра магчымае шкодніцтва, нібыта нехта спецыяльна прывабіў жывёлінаў на могілкі. Праблема, аднак, выглядае значна шырэйшую за адно здарэнне. Нават у самой публікацыі раёнкі гаворыцца, што гэткія выпадкі адбываюцца не ўпершыню. Ну і цяпер Магілёўшчына, там у абласным цэнтры ў Магілёве пасля моцных дажджоў жыхары зноў б'юць у званы з нагоды праблемнага ўчастку ракі Дэбра пры вуліцы Катоўскага. Ці хтосьці ведаў, што ў Магілёве ёсць такая рака? Мясцовы жыхар апублікаваў у соцсетках відэа, як звычайны ручай пераўтвараецца падчас залеву бурны поток, размывае бераг ды падмывае дарогу. Аўтар сцвярджае, што ў некаторых месцах ужо з'явіліся правалы ў асфальце, а частка схілу працягвае разбурацца. Ён кажа, што берагі ўмацавалі толькі часткова, таму пасля кожнага моцнага дажджу сітуацыя паўтараецца. У каментарах людзі называюць стан дарогі аварыйным, заклікаюць улады тэрмінова рэагаваць, ды згадваюць іншыя магілёўскія мясціны з такімі ж праблемамі. Напрыклад, на Струшні падчас залеву вада выходзіць з берагоў і затапляе некалькі ўчасткаў. Ці пасля рамонту асфальту ўтвараецца практычна затока Дняпра на вуліцы Фаціна. Паказальна, што праблему абмяркоўваюць ужо некалькі гадоў. Яшчэ ў 2023 улады абяцалі добраўпарадкаваць тэрыторыю, умацаваць берагі і адрамантаваць інфраструктуру. Аднак, як той казаў, нешта пайшло не так. І ты ведаеш, Алесь, вот нешта не так все-таки з нашым вызначэннем самай улюбёнай рубрыкі. Я кожны раз, она, канешне, файная, рэгіёны, жыццё, але кожны раз там нейкія праблемы. За што мы любім гэтую рубрыку? Ну, бо гэта зразумелыя праблемы, досыць адназначныя. Вось мы тут абмяркоўваем, што это быў за дрон, і ці дрон быў, з якога боку так прыляцеў па беларускім дзеткам. А тут будзем спадзявацца, што ў рэгіёнах урэшце будуць з'яўляцца і добрыя навіны, будзем абмяркоўваць іх. Бывае і так. Ну, але не гэтым разам жыхары Берасця абмяркоўваюць нечаканае абмяленне ракі Мухавец. Паводле мясцовых узровень вады за апошні час істотна знізіўся, асабліва ў ваколіцах Берасцейскай крэпасці. Там людзі азначаюць, што вось дзе яшчэ увесну была нармальная глыбіня, цяпер з'явіліся шырокія плыткія ўчасткі, а над ракою спяваюцца рапухі, жабы, пахне цінаю. Ну і давайте пакажам фоткі. Вось як это выглядае. Некаторыя гараджане пішуць, што гэта сезонная з'ява, якая паўтараецца амаль кожнае лета падчас працяглага сухога надвор'я. Іншыя звязваюць падзенне ўзроўню вады з працай шлюзаў і плацінаў, а таксама з будаўнічымі і рамонтнымі працамі на водных аб'ектах. Сярод іх нястача ападкаў, рэгуляванне воднага рэжыму і гаспадарчая дзейнасць. Пакуль афіцыйных тлумачэнняў няма, але жыхары спадзяюцца, што пасля дажджоў узровень вады ў Мухаўцы пачне паступова аднаўляцца. Хаця, здаецца, акурат апошнімі днямі ападкаў іх апала. Ну, ты ведаеш, вось... І грыбы ўжо пайшлі нават нібыта. Дождж ёсць, а рэчкі плытчэюць. Ну, як так? Ну і да нашай наступнай важнай тэмай. Улады Беларусі любяць хваліцца бясплатнай медыцынай, новымі шпіталямі і кардыялагічнымі цэнтрамі. Гэта праўда, яны ёсць, аднак паводле новага незалежнага даследавання беларусы паміраюць ад хваробаў сэрца і судзінаў часцей не толькі за жыхароў еўразвязу, што мы ўжо прывыклі, але нават за расейцаў. Чаму так адбываецца? Ну, паводле дадзеных даследаванняў, у 2021 годзе смяротнасць ад сэрцава-судзінных захворванняў у Беларусі склала 467 чалавек на 100 тысячаў насельніцтва. Гэта больш як удвая вышэй за польскі паказнік і ў 3,5 разы вышэй, чымся ў Нямецчыне. Пры гэтым праблема не толькі ў высокай смяротнасці. Аўтары даследавання адзначаюць вялікія адрозненні паміж рэгіёнамі і недаступнасцю часткі сучасных метадаў лячэння. Гэтак у мінулым годзе толькі каля 2/3 беларускіх пацыентаў з інфарктам атрымалі высокатэхналагічную дапамогу, якая ў краінах еўразвязу ўжо даўно лічыцца стандартам. Так, мы толькі не пазначылі, што даследаванне правялі лекары з ініцыятывы «Белыя халаты». Гэта беларуская такая ініцыятыва. Ну, а з намі на відэасувязі цяпер знаходзіцца Станіслаў Салавей, намеснік прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы. І мы так разумеем, таксама адзін з удзельнікаў ці аўтараў гэтага даследавання. Вечар добры вам, спадар Станіслаў. Добрый вечар. Вітання. Так,
Пачнем, можа, з першага пытання, вось якое мы і агучвалі так, падчас і анонсу гэтай тэмы. Нібыта і сапраўды гэтыя кардыялагічныя цэнтры з'яўляюцца. Вось недавно ў Лідзе адкрылі, так, толькі за апошнія гады некалькі адкрылі цэнтраў, і не толькі ў абласных цэнтрах, так. Але мы застаемся адным з лідараў па смяротнасці, па сэрцу. Можна неяк для нашай аўдыторыі так акрэсліць прычыны, чаму так? Выбачаюсь, перейду на российскую, так будет швидчей. Проблема в том, что, с одной стороны, да, у нас действительно строится большое количество кардиологических центров, это хорошо, в них ставит современная аппаратура, возникают вопросы по количеству расходных материалов, но это мы еще в процессе изучения, и возникают вопросы со скоростью попадания человека с инфарктом в данный центр. То есть, если посмотреть правила условного золотого часа, то есть в Европе 95% пациентов попадают в больницу с инфарктом в первый час, и можно максимально качественно помочь. В нашей стране по официальной статистике около 60%. Плюс, что еще что более нас смущает и вызывает вопросы, это статистическое расхождение. То есть, если посмотреть статистику, то получается кардиологическая разница между пациентами в Бресте и в Гомеле почти в 4,5 раза. Для Беларуси это объяснить никак, кроме некорректной статистикой, невозможно. Соответственно, можно вспомнить просто ковид, когда большинство смертей списывались на сердечно-сосудистые заболевания. Это делает невозможным хороший анализ, и действительно ли причина только кардиологическая или просто в одну из областей туда же уходила, например, неврологическая, потому что было вот такие целевые показатели достигнуты. То есть невозможно что-то планировать, невозможно улучшать систему здравоохранения, если нет понимания, что происходит на местах. В Беларуси, к сожалению, полностью отсутствует обратная связь между больницами, поликлиниками и министерством, и чиновниками, скажем так. Гаспадар Станіслав, вот я тады зачаплюся за першую лічбу, якую вы сказалі, што 60% толькі беларусаў пасля інфаркта даязджаюць да медычнай дапамогі. Чаму так мала? Это пытанне хуткай дапамогі? Уточним. Як? Доезжать в течение первого часа от момента первых симптомов. Вот. То бок это праблемы інфраструктуры, звязанай з дастаўкай, так? То бок хуткія дапамогі, ці са зваротамі з боку насельніцтва? Что они просто не звертаются. Это основная проблема здесь. Понятно, что есть люди, которые могут не распознать симптомы инфаркта, могут это позже, но это вот эти те 5%, которые есть в Европе. В Беларуси основная проблема, что, к сожалению, из-за того, что мы можем вызвать скорую помощь, потому что у нас там подскочило давление или у ребенка там температура 38, именно из-за этого скорая может приехать позже на инфаркт и, соответственно, потерять время. И из-за этого у нас не хватает ресурсов у системы обеспечить действительно санавиацию, в которой есть вертолеты. То есть если вы живете в польском городе недалеко, в немецком, от больницы крупной, то вы прекрасно видите почти каждый день полеты вертолетов, которые действительно доставляют пациентов. Скорость – очень важный момент. Несмотря на то, что Беларусь довольно компактная, с хорошей сеть дорог, и в целом больница находится недалеко, но, условно говоря, там, с Брагина доехать до Гопеля или до Мозыря – это не 15 минут. Для этого и существует во всем мире авиация, но она требует ресурсов, которые в нашей стране есть, но они тратятся на скорую помощь, которая сведена до уровня службы социального такси, которая выполняет задачи скорой помощи, условно говоря, там, в 10% или там, около того, так вот, если на глаз судить. Гаспадар Станіслав, ну, гэта калі параўноўваць вось менавіта смяротнасць, то тады можна гаварыць пра эфектыўнасць працы медыкаў, інфраструктуры медычнай, але ці можам мы гаварыць таксама пра такі фактар, які прыводзіць да гэтай смяротнасці, гэта колькасць вось гэтых інсультаў, інфарктаў, ці ёсць такія дадзеныя? Магчыма, у Беларусі іх там, напрыклад, у 5 разоў больш, а таму, адпаведна, матэматычна іх і больш прыводзіць да смерці, альбо там не такі вялікі фактор уплыву? Скажем так, это большой труд многих людей, этот доклад, и эти данные были выровнены. То есть они пересчитаны, условно говоря, там, на 10 тысяч человек. То есть это примерно соотношение болезней, оно примерно одинаковое. Да, будет разница по возрасту, белорусы могут болеть больше в связи с употреблением большего количества алкоголя, в связи с курением, но опять-таки это тоже от зоны ответственности государства, потому что должна быть антиалкогольная кампания, а не наоборот, и борьба с употреблением табака, а не наоборот. То есть это отдельная проблема. Но здесь проблема в первую очередь логистическая, инфраструктурная. 60%, это отмечено в открытом отчете кардиологической службы, попадает только в течение первого часа. Вот это проблема.
пока это не будет решено, соответственно, у нас будут худшие показатели. Плюс вопрос, я очень надеюсь, что данные будут обработаны в ближайшее относительное время, вопрос количества расходных материалов. Можно с помпой построить больницу, можно открыть, поставить классную аппаратуру, но если не будет большого количества, нужного количества расходных материалов, тех же стентов и прочее, то вопрос эффективности этих аппаратов становится ребром. Можно привести пример с большим количеством аппаратов КТ, которые были установлены, но до сих пор добиться выполнения КТ с контрастом при онкологических заболеваниях очень сложно, если только ресурсы в специализированных центрах. А это очень сильно снижает эффективность методики. Яшчэ один фактор, который вы, в принципе, уже нават згадали на пачатку нашай размовы, геаграфічны фактор. Вы говорили про розніцу берасцейская, гомельская вобласці. А што наконт вялікіх гарадоў і маленькіх мястэчак і вёсак? Потому что все мы ведаем ситуацию, калі у невялічкіх населеных пунктах папросту няма ніякіх лекараў ввогуле, альбо ёсць там ветэрынар, нейкі фельчар і ўсё. І людзі з любымі хваробамі вымушаны ехаць у вялікія гарады, займаць там чэргі и так далей. То бок вось гэты фактор, ён таксама ўплывае альбо не ўплывае? Вы подняли довольно тяжелый вопрос. С одной стороны, действительно, в Беларуси относительно, как и в многих странах Европы, тяжело в небольших городах обеспечить адекватную медицинскую помощь. Только белорусские власти пошли по очень неприятному сценарию. Они очень быстро готовят медиков к самостоятельной работе. То есть, если мы говорим про кардиолога, то польский кардиолог будет иметь вообще 5 лет после дипломной подготовки, белорусский кардиолог год. А если вот это было терапевтом, то вообще может быть 1 месяц. И от него требуют той же эффективности, что и его польский коллега в плане знаний, в плане умений. Он будет стараться, но вопрос опыта, вопрос знаний. Второй момент. К сожалению, маленькие больницы несут пациенту больше вреда, чем пользы. Я понимаю, что для любого пациента приятнее иметь больницу в родном городе, чтобы если бы нужно было идти в больницу, он бы оказался в своем городе, мог легко вернуться на общественном транспорте, а не потом искать транспорт, доехать, условно говоря, там, из Мозыря в Речицу вернуться. Но маленькая больница не может обеспечить полноценный цикл лечения пациента. Там не может быть всех нужных расходников, там не может быть достаточного опыта у персонала, потому что если в этой больнице, к примеру, малое количество хирургических операций, потому что просто маленькая больница, то хирург теряет квалификацию. Поэтому весь мир и идет по пути укрупнения. Больница должна быть автономной, и в ней должна быть вся необходимая аппаратура. Не может быть больница, в которой нет, условно говоря, аппарата КТ, принимать пациентов с подозрением даже с минимальным на инсульт, потому что если это подание, и чтобы это опровергнуть, нужно КТ. И вот попадание в такие небольшие больницы тоже будет иметь влияние. К сожалению, оценить это по тем данным, которые у нас есть, невозможно. И вот та же причина, что мы говорили между больницами, между районами, областями даже, у нас разбежка в 4,5 раза, с учетом белорусской географии. Стоит понимать, что эти отчеты не несут полностью правдивой информации. И проблема в том, что как мы можем оценить, насколько хорошо или плохо на районном уровне, если мы не можем доверять этой статистике, потому что она директивная. План план будет исполнен. Так, это калі казаць пра статыстыку. У нас еще тут 2 хвіліны застаецца літаральна на размову, але вось я толькі хацеў удакладніць і яшчэ одно пытанне задаць. Вось вы таксама пішаце, што 68% пацыентаў, которые ўжо прайшлі праз інфаркт, у Беларусі не могуць атрымаць сучаснае высокатэхналагічнае лячэнне. То бок это тыя, которые ўжо даехалі там пасля гадзіны, там ці неважна, калі пасля інфаркта. І это вось таксама праблема толькі лагістыкі. Ці, напрыклад, прыватная бы медыцына тут могла бы трошкі, так, што ёсць вот дзяржаўныя, але вы можаце і прыватна таксама. В чем тут проблема? Надеяться в то, что частная медицина или страховая медицина сама по себе, вот мы скажем, она появилась и она все исправит. Нет, это так не работает. Кардиологическая помощь, как и любая высокотехнологичная, она дорогая, и тут вопрос наличия хорошей логистики, наличия расходников, наличия персонала, который знает, что делать, отработанного, и наличие возможности пациенту попасть. Если мы говорим про варианты скажем так, адекватно работы связка государственной и частной. К примеру, в Литве есть, ты можешь сделать операцию в частной клинике, и ты за это ничего не платишь, это оплачивает государство с твоих же налогов. А в Беларуси мне говорят, что давайте сделаем просто поставим частную кардиологическую клинику, и если у тебя есть деньги, ты приезжаешь и лечишься, это не сильно изменит ситуацию. Поэтому частная медицина не является панацеей, является, как минимум, мы должны понимать истинную статистику, и как минимум врачи должны быть развязаны руки, и у пациентов говорить о проблемах, а не выполнять все распоряжения чиновников, показать, как у нас все хорошо, отчитываться, но при этом, почитая доклад кардиологов, они это понимают, они про это пишут,
и они про это бьют тревогу. Но они не могут говорить о проблемах публично, что это проблема. Они обязаны хвалиться, иначе полетят головы. Мы уже помним про дело кардиологов, про дело травматологов, а дело кардиологов началось с того, что пациентам говорили, что вот данное лекарство или данная аппаратура поможет нам, вам лучше помочь, но, к сожалению, вы должны купить это сами. И за это люди полетели в тюрьму. Спадар Станіслав, на 30 секунд адказ, калі можна, так, да хвіліны. Дык што тады беларусам рабіць? Мы ўжо зразумелі, што трэба імкнуцца патрапіць на лекара правільнага, там, падрыхтаванага прафесіянала цягам гадзіны пасля інфаркта. Але калі казаць пра лад жыцця беларусаў, пра што Валера закранаў, так, і што вы таксама казалі, што, магчыма, і лад жыцця яшчэ ў беларусаў спецыфічны. Што нам трэба лепш ці больш ці менш рабіць? Только 10% продолжительности жизни влияет от медицины. Все остальное влияет генетика, питание, экология, здоровый образ жизни. Поэтому не курить, не пить, а вообще в принципе не пить, по возможности заниматься спортом. Этого будет достаточно, чтобы снизить вероятность попадания с инфарктом в любую из больниц. Лучше это предотвратить, чем не предотвратить. Измерение артериального давления тоже вещь полезная, как и контроль уровня сахара, условно говоря, в 40+ лет, если это очень быстро, очень сжатый по головам. Дзякуй вялікі за размову. Станіслав Салавей, прадстаўнік заместник прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету у сацыяльнай палітыцы быў разам з намі. Так, ну і апошняя на сёння, ну але таксама урачыстая досыць навіна. Ваш голас прабіваецца нават праз турэмныя муры. Гэтыя словы сёння прагучалі з галоўнай трыбуны Еўрапейскага парламенту ў Страсбуры падчас чарговай пленарнай сесіі. Перад еўрадэпутатамі выступіў былы беларускі палітычны вязень і лаўрэат прэміі імя Сахарова Анджэй Пачобут. Узнагароду ён атрымаў яшчэ падчас зняволення, калі быў за кратамі ў Беларусі. Сёння ж Пачобут упершыню пасля вызвалення асабіста звярнуўся да еўрадэпутатаў. Ягонае з'яўленне ў зале сустрэлі працяглымі апладысментамі стоячы. Гэткай самаавацыяй завяршыўся ягоны выступ. Для шмат каго з прысутных гэта быў адзін з найбольш эмацыйных і сімвалічных момантаў сённяшняга дня ў еўрапарламенце. Падрабязнасці ў нашага калегі Алеся Сілічы са Страсбуру. Сёння Беларусь дэ-факта апынулася ў цэнтры ўвагі адразу дзвюх еўрапейскіх сталіцаў Брусэлю і Страсбуру. У Брусэлі Светлана Ціхановская брала ўдзел у захадах еўрапейскага эканамічнага і сацыяльнага камітэту. У межах дыскусій пра ўстойлівасць усходніх памежных рэгіёнаў Еўропы там абмяркоўваліся пытанні бяспекі, выклікі для краінаў усходняга партнёрства і роля Беларусі ў сучаснай Еўропе. Аднак галоўныя беларускія падзеі гэтага дня ўсё ж адбываліся тут, у французскім Страсбуры. Падчас чарговай пленарнай сесіі Еўрапейскага парламенту выступіў былы палітвязень, журналіст і лаўрэат прэміі імя Сахарова Анджэй Пачобут. Перад ягоным выступам у зале паказалі фільм пра сёлетніх лаўрэатаў гэтай узнагароды, грузінскую журналістку Мзію Амаглабелі і самога Анджэя Пачобута. Сёння ён сам сведчыць не толькі пра свой гераізм і нязломнасць, але і нагадвае пра тыя асноўныя каштоўнасці, якія павінны быць у сэрцы кожнага еўрапейца. Не кожны можа быць такім гераічным, як ён, але кожны павінен памятаць пра тое, што свабода слова, грамадзянскія свабоды, права на аб'яднанне, права падкрэсліваць сваю ідэнтычнасць, захоўваць традыцыі і клапаціцца пра сваю гісторыю – гэта асноўныя чалавечыя грамадзянскія правы, якія павінны быць абароненыя. Для шмат якіх еўрадэпутатаў сённяшні выступ стаўся не толькі сімвалічным падвядзеннем вынікаў шматгадовай кампаніі да падтрымання Пачобута. У кулуарах парламенту шмат гаварылі і пра тое, што будзе далей. Сам Пачобут не хавае, што хоча працягваць дзейнасць і надалей працаваць дзеля свабоднай Беларусі. Менавіта гэтая тэма прагучала падчас сустрэчаў еўрадэпутатаў з былым палітвязнем напярэдадні ягонага выступу. Анджэй Пачобут не кончыць свае місіі. Анджэй Пачобут не завяршае сваёй місіі. Учора ён сказаў нам, што хоча вярнуцца ў Беларусь і працягваць барацьбу за дэмакратыю і свабодную Беларусь на радзіме. Адны толькі гэтыя словы ўражваюць. Хоць мы пераконваем яго, што лепш рабіць гэта з тэрыторыі Еўропы, дзе ён будзе ў бяспецы. Мы ведаем, як дзеяць гэтая тыранія, гэты рэжым у Беларусі і Расіі. Нам патрэбны Анджэй жывым, як чалавек, які можа расказаць праўду і даносіць яе іншым. Ягоны голас патрэбны таксама маладым беларусам, якія былі вымушаныя пакінуць радзіму, бачачы, што там адбываецца.
У сваёй прамове Анджэй Пачобут шмат гаварыў не столькі пра сябе, а пра людзей, якія застаюцца за кратамі. Асобна ён падзякаваў тым, хто ўсе гэтыя гады уздымаў тэму беларускіх палітвязняў у Еўрапарламенце і агулам на міжнародным узроўні. Паводле яго, гэтае падтрыманне не заставалася незаўважаным нават у сценах турмы. Хачу, каб вы ведалі, ваш голас чуваць не толькі ў свабодным свеце. Ён прабіваецца нават праз турэмныя муры. Пра тое, што ў маю абарону робяцца дзеянні, што прымаюцца рэзалюцыі на падтрыманне палітычных вязняў, што я спачатку стаў кандыдатам, а потым лаўрэатам прэміі Сахарова, я даведаўся ў турме. Вашыя дзеянні могуць уплываць нават на паводзіны турэмных ахоўнікаў, бо яны становяцца знакам таго, што пра чалавека, пра вязня працягваюць памятаць. На гэтым беларуская тэма ў еўрапейскім парламенце не завяршылася. А о 18 гадзіне тут пачаліся дэбаты, прысвечаныя сітуацыі ў Беларусі. Яны працягваюцца і ў момант выхаду гэтага матэрыялу. Чакаецца, што вынікам абмеркавання стане новая рэзалюцыя еўрапейскага парламенту, а галасаванне адбудзецца па ёй ужо заўтра у чацвер. Алексій Белсад, Страсбур, Францыя. Вельмі радасна заўсёды бачыць і наша калегу Алеся Сіліча і таксама наша земляка Андрэя Пачобута. Вельмі рады усім сэрцам. На гэтым завяршаем сённяшні эфір. Дзякуем гаспадарству за вашу увагу, лайкі, каментары. Для вас працавалі Алесь Залеўскі і Валера Руселік. Ну і да новых сустрэч, Алесь, дзякуй. Дзякуй табе. Пакуль, калегі.